Мне гатавала яе моя матуля. Раніцай, калі я прачыналася ў школу, я з такім апетытам ела гэту простую, але даволі смачную страву пад назвай зацірка. Пэўна, кожны беларус адразу зразумеў, пра што ідзе мова. А зараз я сама ўжо матуля і гатоўлю гэтую страву для свайго сына Сяргейчыка. І сёння я прапаную акунуцца ў дзяцінства і прыгатаваць яе разам з вамі. У каструлю выліваю 2 шклянкі малака, стаўлю на агонь і чакаю, пакуль малако закіпіць. Каб зацірка мала тыя самыя смачныя камякі, мне спатрэбіцца одно курынае яйка, пол шклянкі мукі і трошачкі солі. Усе прапорцыі да гэтай стравы astаўлю пад відэо. Змешваць усе гэтыя простыя інгрэдыенты мне лепей усяго рукамі, але вы можаце выкарыстоўваць і відэлец. І ўжо праз хвіліну у мяне атрымаліся тыя самыя смачныя камякі, якія потым трэба ўсыпаць у кіпячае малако, паступова памешваючы. Варыць патрэбна яшчэ 5-7 хвілін. Для смаку я абавязкова дадаю невялікі кавалачак сметанковага масла і трошачкі цукру. Перамешваю, каштую і разумею, што гэта той самы смак заціркі, якую гатавала мне моя матуля. Простая, смачная, але такая мілая сэрцу. Дзякую вам за прагляд. Смачна есці, мае любімыя гледачы!